Шановні колеги, я вибачаюся, зараз ми один технічний момент. Вимушений буду переговорити просто для знешньої аудиторії тое, што мы пачалі. Эфір, да, стартаваў без карцінкі, відаць, без гуку. Так. Тады стартуем. Шановныя, дазвольце прыступіць да падсумавання падвядзення вынікаў нашай канферэнцыі. 17-е міжнародныя кнігазнаўчыя чытанні адбыліся. Гэты момант меркавання, хаця яшчэ не ўсе сесіі, не ўсе пасяджэнні завершаны, але ўжо на гэты момант можна абазначыць, што як факт, як даннасць канферэнцыя 17 існуе. Канферэнцыя сёлета мела таксама, як і ўсе папярэднія разы, міжнародны характар. У канферэнцыі прынялі ўдзел выступоўцы з 8 краін свету, 80 нават больш дакладаў было прадстаўлена для удзелу ў канферэнцыі. Большасць з іх мы за месцы фізічна, ўжывую, але пры гэтым мы трошкі эксперыментавалі і выкарыстоўвалі альтэрнатыўныя фарматы. Да нас далучаліся аддаленыя карыстальнікі ў фармаце відэаканферэнц-сувязі праз Zoom альбо у фармаце відэазапісаў загадзя падрыхтаваных. Павінен сказаць, што для нас гэта было ў нейкай ступені таксама і выпрабаванне, што канферэнцыя мяняецца ўвесь час. Першыя канферэнцыі праходзілі даволі лакальна, мелі характар такой мясцовай канферэнцыі, удзел прымалі прадстаўнікі літаральна некалькіх краін. І вось мы разрасліся апошнія гады да шматсотенных нават удзельнікаў у выглядзе слухачоў і амаль да сотні дакладчыкаў кожны год, часам нават больш. Гэтая канферэнцыя стала ўжо сапраўдным брэндам Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, кнігазнаўчай публікі ва ўсходнееўрапейскім абшары. Гэта канферэнцыя пазнавальная, чаканая. Многія з удзельнікаў, як толькі канферэнцыя адна сканчваецца, ўжо думаюць пра наступную. Не толькі арганізатары, але менавіта удзельнікі пішуць даклады мэтава пад гэту канферэнцыю, для нас за гонар. Я шчаслівы, што канферэнцыя выйшла на фармат штогадовай, і гэтая традыцыя ўжо сталася не проста чаканай, але звычнай. То бок мы ні пры якіх умовах не угледжваем магчымасць спыніць сваю дзейнасць. Вялікім выклікам быў ковід, который ў мінулым годзе ўжо амаль не дазволіў нам не правесці гэту канферэнцыю. Мы яе правялі. Гэта быў такі амаль што онлайнавы фармат. Сёлета мы спалучаем розныя формы працы. Былі тут пэўныя цяжкасці. Галоўнай гэтага году была падчас спалучэння рэальнага і віртуальнага ўдзелу ў спробах правесці гэтыя пасяджэнні ланцужком, не ў паралелі сінхронна, калі адбываецца шмат пасяджэнняў, і ты павінен выбраць, куды ж пайсці, а правесці іх ланцужком, хай сабе ў даволі жорсткім такім рэгламенце, але так, каб атрымалася пачуць усіх. Гэта важна, абсалютна ўпэўнены ў гэтым. Яшчэ адна авацыя гэтага году была ў спробе спалучыць у межах розных сесій, у межах розных пасяджэнняў і пленарнага, і ўсіх трох пасяджэнняў далейшых, спалучыць, так бы мовіць, і старажытнікаў, і сучаснікаў, і практыкаў, і гісторыкаў, і тых, хто займаецца пытаннямі метадычнай практычнай дзейнасці ў галіне кніжнай культуры. І амаль у кожным пасяджэнні мы сутыкаліся і з часамі старажытнымі, і з часамі сучаснымі. І мне падаецца, гэта таксама вельмі важна. Вельмі часта мы лакалізуемся, засяроджваемся толькі вось на тым, што нам асабіста цікава, бо гэта трапляе ў кола нашых навуковых інтарэсаў. Вось я цікаўлюся, там, не ведаю, старажытнасцю, скарынам ці яшчэ там чым. Я ўжо не пайду на даследаванні па кнігазборах ці па рукапіснай кнізе ці па сучаснай кніжнай традыцыі. Нярэдка якраз такі вось магчымасць пашырыць кола выступлення ў межах пасяджэння дазваляе. Шановныя калегі, я хачу сказаць, што канферэнцыя прадугледжвае бясспрэчна дыскусію і падсумаванне. Я б хацеў запрасіць вось цяпер да дыскусіі, да крытычных таксама ацэнак таго досведу, які вось атрымаўся ў межах нашай сённяшняй і учорашняй сустрэчы, гэтай канферэнцыі. Запрасіць як тут прысутных, прашу толькі падыходзіць вось сюды за трыбуну. Любыя словы
удзячнасці ці расчаравання, канкрэтныя прапановы, пытанні, заўвагі Краязнаўчыя чытанні праходзілі вакол наступны раз, як і ўсе вы. Дякую вялікі. Так, канешне, ласка. Шановныя калегі, адразу у нас ёсць пара ўключэнняў і жаданне у нашых аддаленых таксама удзельнікаў сказаць сваё слова. Я прапаную ўключыць цяпер Ольгу Шутаву з Францыі. Яна учора выступала з дакладам у нас на канферэнцыі, а цяпер ужывую дала. Быть новаторским. Для нас, участников из-за рубежа, это особенно важно. Не только возможность выступить и поделиться своими размышлениями, накопленными зачастую, но и шанс послушать мнение коллег из первых рук, узнать об актуальных проблемах, новых направлениях, в целом актуализировать свое представление о том, что происходит в нашем гуманитарном книжном стане в Беларуси, и в том числе с целью продвижения, валоризации ее культурного при эпидемии формате. Ну и в то же время хотелось бы идеального общения, насыщенной, интереснейшей программы. Добавлю с тем, чтобы как можно большее число зарубежных коллег, специалистов по истории славян не только приняли себе в юбилейном и для Национальной библиотеки, и для скориноведения skorina.com своей работы, Еще раз спасибо организаторам и всем участникам здоровья и успехов. Дякую вялікі, Ольга. Тут у нас не ўсё ідэальна было чуваць, але галоўныя пасылы мы зразумелі. Мы сапраўды спадзяемся адзначыць вельмі важную дату, которая літаральна ў наступным годзе адбудзецца. Маю на ўвазе дату рэальнага кнігадрукавання на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Цяпер ужо адгуляўшыся ў юбілей 2017 года 500годдзя беларускага кнігадрукавання, мы можам сказаць, што гэты юбілей такі вельмі ўмоўны быў. Насамрэч мы цудоўна разумеем, што ў Празе Скарына кнігі не друкаваў. Ён быў выдаўцом у пражскі перыяд сваёй дзейнасці, і таму казаць пра беларускае кнігадрукаванне даволі рана. А вось у Вільні, натуральна, ён вымушаны быў заснаваць друкарню, перавесці сюды ці стварыць нанова па чарцяжах, схемах, ці запрасіўшы майстра. Мы тут не ўсё ведаем, але дакладна друкарня паўстала, і выдавецкая дзейнасць у Вялікім княстве Літоўскім і, уласна, па сутнасці на нашых землях пачалася з малой падарожнай кніжкі Францыска Скарыны, которая побачила свет каля 1522 году. Таму наступны год будзе юбілейным для Беларусі, для беларускай культуры, для нацыянальнай бібліятэкі. Мы святкуем сваё стагоддзе, і абсалютна сімвалічнае, на мой погляд, такое спалучэнне. Дзякуй вялікі за ваш удзел, дзякуй за добрае слова і ацэнку. Пакуль тут у нас могуць быць пэўныя моманты тэхнічныя, у нас ёсць яшчэ пара ахвотных выступіць з сваім словам таксама на ўключэнне, але можа шаноўныя прысутныя тут жывыя удзельнікі канферэнцыі, фізічна прысутныя, запрашаюць пытаннямі, каментарамі, заўвагамі, прапановамі па тэматыцы, хаця відавочны год. Калі ласка. Калі ласка, Лариса Иосифовна Долнар, профессор Университета культуры и мастацтва. Безумоўна, я хочу падзякаваць арганізатарам за і цудоўную арганізацыю мерапрыемства, і тэхнічную, і падтрымку кожнага з нас, з выступоўцаў.
маральна. Вось. Мерапрыемства атрымалася, на мой погляд, вельмі насычаным, разнастайным, тэматычна. І самае галоўнае, што мне здаецца, што мы адчулі, што ёсць за намі ёсць маладыя. І яны праяўляюць сябе вельмі прыгожа, хораша, грунтоўна. Ёсць навукоўцы таленавітыя. Таму вось гэта таксама вельмі добры вынік кнігазнаўчых чытанняў. Ну і тое, што вы адзначылі, таксама мне падабаецца. Вось, безумоўна, трэба розны фармат выкарыстоўваць. Той лінейны, як вы адзначылі. Вось, калісьці падобныя фарматы, я была ў Вільнюскім універсітэце на кнігазнаўчых чытаннях таксама. І вось падобны фармат, такі лінейны, калі мы слухалі даклады ўсіх, таксама выкарыстоўваўся. Таму, безумоўна, такое можа быць, і гэта таксама ажыўляе, папаўняе нас новымі ведамі, новай інфармацыяй. Вось, дзякую яшчэ раз, і ўсім нам хачу пажадаць быць здаровымі, моцнымі, набрацца сіл да наступных кнігазнаўчых чытанняў. Вось, усяго ўсім добрага, дзякуй. Дзякуй вялікі. Чаргуючыся, запрашаю слова сказаць Марыю Прыцішэўскую з Варшавы. Яе даклад у трэцяй сесіі яшчэ толькі адбудзецца хутка, але цяпер жывое ўключэнне паспрабуем зрабіць. Здравствуйте. Добрый день, чуем вас. Я хочу вам очень поблагодарить за все доклады, за организацию конференций. И особенно спасибо за такое широкое представление книжной культуры, потому что я хочу заметить, что это особенно интересно в белорусском контексте, который так плюралистичен и многокультурен, потому что он в таком контексте возможно указать книги, которые указывались на территории современной Беларуси, то есть польская книга, еврейская книга и русская книга, как составные книжной культуры Беларуси. Низкий поклон, Мария. Огромное спасибо за ваше участие в конференции. Национальная библиотека Польши для нас является традиционным уже партнером. С Институтом книги и чтения мы имеем надежды на дальнейшее тоже сотрудничество. У нас были и обмены, были совместные неплохие инициативы. Уверен, что впереди еще много лет совместного сотрудничества и призываю к таковому. Большое спасибо за ваши слова и до новых встреч и в Минске, и в Варшаве, и в других местах нашего земного шара. Безусловно. Спасибо. До свидания. Всего доброго. Шановні колеги, запрошую, хто має зауваги. Валерій, будь ласка. Валерій Герасимов, відомий книгознавець наш. Два аспекты. Перший аспект – велизная подяка Национальной библиотеке за организацию черговых читаний, найвышэйшы ўзровень. И я особисто прихильник заўсёды, каб наши веды книжные с центра доходили до самой маленькой вёсачки Беларусі, до самого того вясковага бібліятэкара, і дзякуючы новым тэхналогіям гэта выдатна ўдалося нацыянальнай бібліятэцы. Таму вялізны дзякуй. І некалькі канкрэтных прапаноў як бы. Таксама все-таки я хочу завершить свою думку про ўзровень папулярызацыі, прамоцыі, як там моладзь кажа яшчэ? Прасоўванне нашей национальной книжной спадчыны на ўзроўні раённым. Яшчэ хочу раз сказать, 118 районов, гэта Беларусь. Берем ВКЛ, усюды были библиотеки, усюды были книжницы, усюды были книжники. Каб гэта было представлено на сайтах. Берем Хойники. Гляжу сайт Виктора Гончаренко. Я люблю Батэ, люблю Виктора Гончаренко, про яго ёсць матэрыял. А про братоў Ястржэмскіх, а про Иосифа Гашкевича, книжников, збіральнікаў, ніводнага слова.
Рэчыца, Доўнар Запольскі, нічога няма. Мазыр, Эдуард Пекарскі, нічога няма. Трэба, ты адкрываеш сайт бібліятэкі і не нейкія там забаўляльныя прыдумкі, так сказаць, сучасныя, а трэба адразу бачыць, вось табе Сергей Палуян, вось табе Віцебск, гэта там Романов, Сапунов, Магілёў, гэта Романов, і гэтак далей, і гэтак далей. Зараз знікаюць бібліятэкі, вось калгасныя. Ларыса Иосифовна выдатна казала пра Таўцовскі раён, было 96 бібліятэк у раёне. Сёння засталося там 16 філіялаў ці што. І гэта ж вялізны пласт нашай культуры. Таму што я лічу, што спісанне вось гэтай па ідэалагічных матывах некалі і проста, чым я пытаўся у супрацоўнікаў сельхозбібліятэкі, паступіла ў калекцыі там 300 асобнікаў, засталося 100. Калекцыя паступіла, куды вы падзелі астатнія асобнікі? Мы, гэта бібліятэкары, я і да сябе гэта звяртаю на гэта ўвагу. Зараз знікаюць гэтыя бібліятэкі, зніклі, гэта жывая гісторыя кніжнай культуры рэгіёнаў. Я ў раённай бібліятэцы працую, значыць, я хутенька саберу гэтыя 50 кніжачак з кожнага філіяла са штампікамі гэтай жыгалкаўскай вясковай бібліятэкі ці што. Гэта ж так цікава. І прадстаўлю, вось табе, няма ў вас рэдкіх выданняў, не захавалі вы до 1917 года, якія там выдадзены на тэрыторыі раёна ці землякамі, ці што это, до 45 года. Дык вось у вас жывая гісторыя, яна прападае, знікае на вачах, як бы это. Экслібрысы правіненцыі гэтых бібліятэк калгасных. Это ж пласт культуры. І да універсітэта культуры таксама можа быць такая моя прапанова. А чаму б не даць студэнтам, якія навучаюцца з усіх рэгіёнаў Беларусі, тэму курсавых, распрацаваць сайт сваёй раённай бібліятэкі па прапагандзе кніжных помнікаў. Што такое кніжныя помнікі? Гэта створаныя на тэрыторыі раёна, жыхарамі раёна, пра раён. І каб усё, што мы тут сказалі, дайшло да раёну. Выдатны матэрыял з нацыянальнай бібліятэкі сёння пра Лепельскі раён і гэта. Вот я так думаю, я сёння прыйду і гляну. Калі не з'явіцца на сайце Лепельскай раённай бібліятэкі матэрыял пра выдатнага земляка, этнографа, археолага Кусцінскага, да? Гэта ж проста жах. Я лічу, што зараз усе лепельскія бібліятэкары сядзяць і глядзяць нашу канферэнцыю, адразу тэрмінова размясцяць сайт калегі на гэтым. І так павінны зрабіць. І все 118 раёнаў. Дзякуй за ўвагу і яшчэ раз дзякуй арганізатарам. Дзякуй вялікі, Валерый, за ваше меркаванне як пастаяннага ўдзельніка. Гэта сапраўды важна адсочваць нейкія тэндэнцыі. Вельмі б хацелася спадзявацца, што гэту канферэнцыю глядзіць кожная раённая бібліятэчная наша сістэма, усе бібліятэкі краіны, і бібліятэкі універсітэтаў, і бібліятэкі навучальных іншых устаноў ды цэнтраў. Я думаю, што так і ёсць, хай будзе так, бо дадзены відэазапіс таксама будзе даступны для ўсіх ахвотных, не толькі тых, хто прысутныя з намі вось акурат у гэтую хвіліну. Каб зразумець маштаб, адкуль за намі сочаць, я прапаную ўключэнне Шахадат Бахриевны Ахмедовой, директора Самаркандского областного информационно-библиотечного центра имени Пушкина, это Узбекистан. Шахадат Бахриевна, приглашаем к включению. Пока не слышим вас. Але глядите, смотрите, как звук и картинка из Узбекистана летит, прям чувствуется. Самарканд, да. Так. Ладно, магчыма, мы трошки пазней зробім уключэнне, калі атрымаецца, але дакладна можам сказаць, што за намі сачылі.
Вось нас глядяць адусюль і справа і слева з суседніх краін, которые зразумела блізкія з намі кніжнымі сувязямі і кантактамі, але і з краін вельмі аддаленых. Вот доўга ляцеў сігнал з Францыі ад Вольгі Шутавай, з Узбекістана яшчэ далей. Тым не менш наш сігнал далятаў і будзем спадзявацца, што тэматыка канферэнцыі аказалася цікавай і актуальнай. Калегі, ці ёсць яшчэ ў каго жаданне сказаць пару слоў? Я б запрасіў з боку арганізацыйнай нашай каманды удзельнікаў, ці ўжо сіл няма. Усё, што хацелася падчас выступлення, было сказана. Не будзем. Добра. Калі больш іншых ахвотных у нас цяпер няма, шаноўныя калегі, я хачу толькі падзякаваць вам шчыра за ўдзел, за гэты марафон 5гадзіннай прысутнасці у такім рэжыме нон-стоп на сёння. Яшчэ гадзін 10 сумарна у нас заўчора было. Яшчэ не ўсё, яшчэ шмат наперадзе. Кажуць, глядзіце, што будзе далей. Яшчэ мінімум 3 гадзіны эфіру чакае вас на сёння. І падаецца, што гэта будзе больш. Шаноўныя калегі, запрашаю ўжо сёння думаць пра дзень наступны. Так ці іначай ён наступіць, так ці іначай будзе стагоддзе Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Гарантавана прыйдзе 500годдзе беларускага кнігадрукавання нумар 2, версія 2.0. Бясспрэчна, што мы не можам прайсці міма гэтых дзвюх дат, як Нацыянальная бібліятэка, але ёсць мноства іншых важных падзей, не толькі юбілейных. Ёсць бясконца шмат важных старонак у нашай кніжнай культуры, імёнаў, пра которые нельга забываць, кніжных помнікаў, которые трэба вяртаць, не столькі вяртаць фізічна ў Беларусь, калі яны раптам не тут, колькі ў ментальную прастору, ў грамадскае абмеркаванне, бо гэта і ёсць вяртанне. Дзякуй вялікі за ўдзел у гэтай канферэнцыі, нізкі паклон і да хуткіх сустрэч. Удачы.